Пабачыць сярэднявечнае войска, пакаштаваць стравы паводле гістарычных рэцэптаў з часоў рыцараў і шляхты, прымерыць зброю і даспехі, стрэліць з лука ды нават вырабіць самому нешта пры дапамозе дасведчаных кавалёў. У выходныя дапамаглі ахвочым гомельцам актывісты музею жывой гісторыі. Сегодня конкретно мы про битву на Ворскле такую вспоминаем, потому что тогда как раз-таки тевтонцы были в составе войска ВКЛ, и вот здесь и проходили они через Гомель именно. Вот как раз мы пытаемся это и показать. Такой походный лагерь ордена, который вот идет в Киев на место сбора войск. Я прийшла разом з сином і вельмі жадаю йому привіць гэтую культуру, распавесці, што такое было, што гэта і зараз існуе, што гэта файна. Тэматычны музей жывой гісторыі прайшоў у дворыку гістфака ГДУ імя Францішка Скарыны ўжо ў 4-й раз. Скіраваная акцыя на прыцягненне цікавасці да гістарычнай навукі шляхам дэманстрацыі рэканструкцыі прадметаў побыту і паходнага рыштунку, характэрных для пачатку 15-го стагоддзя ў заходняй Еўропе і ВКЛ. Аладзіць відовішчную рэканструкцыю арганізацыя «Белы крыж», студэнты гістарычнага факультэту ды ўдзельнікі клубаў гістарычнай рэканструкцыі Беларусі і блізкага замежжа.